Вітаю, сябры! З вами Квадрат, і я сардэчна запрашаю вас на дурны эпізод серыі Dark Souls у квадраце. Так, гэта другі эпізод, але атрымаўся ён направду дурным. Так ці інакш, вы скоро самі ўбачыце. Добра, пакінем усе размовы і прадметы на потым. Зараз жа пабяжым за нашай зброяй да катакомбаў. Гэта будзе небяспечная прыгода, але на 100% вартая таго. Ага, і вось я забыўся на адну важную рэч. У нас больш за 2000 душ. Не хацелася бы іх страціць падчас бегання ўзад уперад за нашай зброяй, таму павысім наш узровень. Па-першае, нам патрэбна будзе падняць спрытнасць да 14, каб мы маглі карыстацца нашай будучай зброяй. Пакуль што нам хапае толькі на 12. Добра, а зараз сапраўды бяжым да катакомбаў. Праверым толькі, можа у нас в інвентары хопіць душ на ўзровень. Не хапае, таму ўсё ж бяжым. Збіраць па дарозе будзем толькі тыя прадметы, што ляжаць пад нагамі. Рэшту збярэм пасля таго, як скончым гэты шалёны забег за вялікай касой. А менавіта яна будзе нашай галоўнай зброяй. Першы прадмет з-пад ног – вялікая душа зніклага наўца. Гэтыя 400 душ нам будуць патрэбны крыху пазней, падчас размовы з адным з NPC. Бяжым далей. Шлях да гасы будзе ўключаць некалькі крокаў. Нам будзе трэба павярнуць 2 ці 3 масты, аббегчы ўсе пагрозы і зрабіць адзін вельмі цяжкі скок. Але ўсё гэта далей. Пачынаем наша падарожжа па метафарычнаму пеклу. Вітаю вас у катакомбах. Першы шклет, які імкнецца нас забіць. Другі чакае нас леваруч пасля дзвярэй. Яшчэ некалькі ажывуць у гэтым пакоі, таму проста бяжым. Зараз нас чакае некалькі шкілетаў, некрамант, цяпельца і рычаг, які павярне нам першы мост. Актываваць цяпельца, а тым больш сядаць пры нім ні ў якім разе нельга. Вяртацца адсюль да капліцы Файрлінг жудасны, кашмарны боль. І, ясна рэч, шкілеты нас заблакавалі. Таму мы гінем і пачынаем знову ад капліцы. І пакуль мы маем крыху часу, я бы хацеў растлумачыць выбар зброі. Мы гуляем піраманткай, але ў гэтай частцы моц піраманцыі не залежаць ад характарыстык персанажа. Пашкоджанні ад піраманты растуць з павышэннем узроўню полымя. Адзінай карыснай характарыстыкаю для піраманта з'яўляецца спрытнасць, якая павышае хуткасць каставання пірамантай. Таму галоўнай зброяй будзе штосьці са скалаваннем ад спрытнасці. Адным з найлепшых прадстаўнікоў гэткай зброі з'яўляецца вялікая каса. Напэўна, мы будзем карыстацца і іншай зброяй, але асноўнай будзе каса. Добра, мы вярнуліся туды, дзе загінулі. Далей небяспечны уступ строкі шкілетаў і некрамант, які страляе з іншага боку прорву. Мост, які мы павярнулі з дапамогай нашага першага рычага. І час Эстуса. І амаль адразу непрыемны момант. Некрамант, які збягае, і 3 шкілеты. А калі мы апярэдзім некраманта, то можам атрымаць вогненны шаур у печы. Далей яшчэ некалькі шкілетаў і ціхае месца, каб выпіць Эстус. І смерць. Зноў. А гэты шкілет мусіў скачыць, калі мы перайшлі мост. І знову капліца. Рэшту спроб я паскору ці вытну, каб не нудзіць вас. І мы знову на месцы смерці. Пасля гэтага лучніка мы апынёмся на чарговым уступе. Гэтым разам са статуямі з шыпамі і чарапамі, якія імкнуцца выбухнуць нам у твар.
У гэтым месцы вельмі лёгка загінуць, таму па-першае, пхаем рычаг. Па-другое, скачам па душу гордага рыцара. Па-трэцяе, амаль гінем, але бяжым далей. Бежим туды, дзе можа быць нават горш. За мостом, які мы толькі што павярнулі, нас чакаюць 2 шкілеты і некрамант. Зараз у нас ёсць 2 варыянты, але адразу атрымаўся фінальны скок, таму варыянтаў нас больш не патрэбна. І пасля ўдалага скоку мы нарэшце можам атрымаць нашу зброю. Віншую ўсіх з заканчэннем гэтага кашмара, але ўсе гэтыя мучэнні былі вартыя таго. І ў самым канцы можна пхнуць яшчэ адзін рычаг. Рабіць мы гэтага, канешне, не будзем. Добра, зараз мы маем нашу зброю, але збіранне яшчэ не скончана. Каб не нудзіць вас яшчэ больш, крыху паскорым відэа. Па-першае, прабяжымся па капліцы. Чалавечнасць 3 штукі. Запальныя бомбы 6 штук. З табой мы паразмаўляем пазней. Душа зніклага наўца. Кость, што вядзе дадому 6 штук. Морганштерн і талісман. Трэснутая сфера чырвонага вока 4 штукі. Талісман Ллойда таксама 4 штукі. Зараз пазбіраем рэчы на могілках. Вялікая душа зніклага наўца. Круглы шчыт з кадуцэем. Крылатая дзіда. Свайхандер. Бінокль. І смерць. Зараз частка, якую я не вельмі люблю, але нам прыдасца. Бяжым уніз да руін Новага Лонда. З ёй мы таксама паразмаўляем пазней. Значна пазней. Да руін вядзе пад'ёмнік, які можа быць на доле, таму тут можна вельмі проста зваліцца. Не забываемся адсылаць пад'ёмнік да гары. У руінах Новага Лонда нас чакае НПЦ і некалькі прадметаў. Пачынаем усё з душы безыменнага салдата. У гэтай лакацыі шмат наўцоў, якія нам нічым не пагражаюць, даюць вельмі мала душ, таму атакаваць іх не мае сэнсу. Наступны прадмет – эсток. Далей балім часовы праклён. Нам ідуць патрэбны, калі мы вернемся да гэтай лакацыі. Без яго мы не зможам атакаваць з духаў і блакаваць іх удары. А вось і тыя духі. Зараз няма як з імі біцца, таму проста бяжым за апошнім прадметам у гэтым эпізодзе, за душой стражніцы агню. Зараз мы можам паспрабаваць адсюда ўцячы, але заўсёды можна згінуць, бо ўсё адно мы нічога не страцім. А зараз пачнем нашай размовы. На гэты раз таксама паскорым дарогу. Пачнем з долу і будзем падымацца да гары. І не забывайцеся ўключаць субтытры. Вось дзеля гэтага было варта адсылаць пад'ёмнік. Ведаеце, зручней будзе не падымацца, а папросту згінуць. Там зноў адашлём пад'ёмнік. А вось у гэтага наўца у жыцці ўсё добра. Ён можа легчы і спакойна глядзець удалеч. Добра, час на першую размову. Well, this is unusual. You haven't lost your head. And more importantly, you're free. How on earth? Well, I shouldn't cry. I'm Rickett of Vinheim. I was once an established smith, but look at me now. Can you believe it? What is it? Have you? Oh no, don't worry. I've no intention of escape. It's safe here. I can't bear the thought of going hollow out there. Although, I must admit, I've
not much to occupy myself. How about this? I could forge your weapons, albeit with rather minimal tools. I'll show you what made me the best in Vinheim. Зараз ми маємо нашага першага каваля. Мы не маем зброю ці брані да паляпшэння, а прадае ён прадметы для чарнікоў, таму проста паразмаўляем яшчэ. What is it? There's nothing to talk about. We're both cursed, undead. But what's there really to moan about? Больше нам нічога не скажа, таму развітаемся і вяртаемся да капліцы. Come back soon. Smithing helps soothe my nerves. Don't let me wither away out of idleness. Мы вырашылі вяртацца пра смерць, таму папсуем гэтаму наўцу відок сваім самагубствам. Далей паразмаўляем з НПЦ, з якімі маглі паразмаўляць адразу, як прылецелі сюды. Ён уступае як жывы параднік для навічкоў. Well, what do we have here? You must be a new arrival. Let me guess, fate of the undead, right? Well, you're not the first, but there's no salvation here. You'd have done better to rot in the undead asylum. But too late now. Well, since you're here, let me help you out. There are, actually, 2 bells of awakening. One's up above in the undead church. The other is far, far below, in the ruins at the base of Blight Town. Ring them both, and something happens. Brilliant, right? Not much to go on, but I have a feeling that won't stop you. So, off you go. It is why you came, isn't it? To this accursed land of the undead? Ah, your face. You're practically hollow. But who knows? Going hollow could solve quite a bit. What? Restoring your humanity? Well, there are a few ways to go about it. Collect it bit by bit from corpses. Or you can butter up a cleric and get yourself summoned. And the quickest way, although I'd never do it, is to kill a healthy undead and pillage its humanity. Coveting thy neighbor is only human, after all. What are you looking at? Don't try anything clever. You might regret it. What? You want to hear more? Oh, that's all we need. Another inquisitive soul. Well, listen carefully then. One of the bells is up above in the undead church, but the lift is broken. You'll have to climb the stairs up the ruins and access the undead burg through the waterway. The other bell is back down below the undead burg, within the plague-infested Blight Town. But I'd die again before I step foot in that cesspool. Bloody hell, what is it now? You ask too many questions. What now? I'm not up for chatting. Leave me alone. Добра, нарэшце ён стаміўся ад нас. Мы бяжым да апошняга НПЦ і апошняй размовы ў гэтым эпізодзе. Перад тым, як пачынаць размову, нам трэба ўжыць 400 душ. Зараз пабачыце, дзеля чаго.
Hello there. I believe we are not acquainted. I am Petrus of Tharaland. Have you business with us? If not, I'd prefer to keep a distance, if possible. Не вельмі ветлівы спадар. Hello there. I realize that I have requested that we retain our distance. But I also want you to know that it is not meant in ill will. Here, take this as a token of peace. No, go ahead. It's for you. Мядзяк у якосці выбачэння, але турботы яшчэ не скончыліся. Oh my, you again. Oh, I know. How about this? I have to await my companions here anyway. So what if I were to teach you some miracles? Would that please you? Цуды нам не вельмі патрэбны, але чаму б не? Very well. Then first, a covenant with the gods. Саюз патрэбны, каб атрымаць доступ, таму да. Now let me share my miracles. Only their ultimate effectiveness will be determined by your efforts and your faith. Петрус прадае цуда і талісманы. У яго мы можам навучыцца новаму жэсту, а таксама паразмаўляць яшчэ трошкі. My companions are Milady and her young knights. She is young, but burdened by an undead mission. We are her defenses, to keep her from harm. An undead mission? Regrettably, I cannot share that with you. But you are my pupil. Perhaps if you show your faith. І вось для гэтага нам былі патрэбны тыя душы раней. Very well. I can surely tell you, of all people, undead clerics are given a mission to seek kindling. Kindling is the art of feeding bonfires with humanity. Through kindling, we shall one day be granted magnificent powers. Come again. The effectiveness of the teachings depend upon your faith. Добра, на гэтым моманце скончым гэты эпізод. Наступным разам мы зможам пачаць сапраўднае падарожжа, а не глупае беганне ўзад уперад. На будучыню, калі гульня будзе патрабаваць якіх-небудзь нудных высілкаў, я не буду включаць іх у відэа. А зараз я шчыра дзякую вам за прагляд. Да пабачэння ў наступных эпізодах серыі Dark Souls у квадраце. Бывайце!